У цеснай сувязі з навукай вырошчвалі сёлета першы ўраджай кавуноў у адкрытым акцыянерным таварыстве «Радастаўскі». І гэта не проста сельскагаспадарчы эксперымент. Мясцовыя багчы, якія займаюць 5 гектараў, літаральна сталі полем для дзейнасці беларускіх вучоных. Асноўную навукова-практычную дапамогу ў вырошчванні новай для раёна культуры аказаў кандыдат сельскагаспадарчых навук з Брэста Сергей Волосюк. Уникальность возделывания арбуза в наших условиях и в условиях, которые вы видите, заключается в том, что арбуз возделываем мы прямым высевом семян в почву. Эту технологию мы отрабатываем уже в течение 4 лет. Создана техника отечественного производства на заводе «Техмаш» под руководством Александра Александровича Утка. Создан полный комплекс машин для осуществления всех технологических операций. Гібриднае высокапрадуктыўнае насенне, кадабаўкі для імунітэту і поўны адказ ад выкарыстання хімікатаў. Драгічынскі кавун, вырашчаны па беларускай тэхналогіі, сёння гатовы паспрачацца за выключнае званне экалагічна чыстага прадукта. Дапушчальная нітратная норма ў ім зніжана ў 15 разоў. Не падвялі і таварныя паказчыкі: смак, водар, сакавітасць і цукрыстасць. Мы в Белоруссию завозим более 22 тысяч тонн арбуза. Очень часто это некачественная продукция. А норма потребления на человека, вообще рекомендуемые медицинской нормы, 25 килограмм. Поэтому эта культура является не только такой диетической, но и как лекарственной. Толькі з 1 гектара радастаўскай плантацыі мясцовыя аграрыі збяруць да 25 тонн кавуноў. Усяго ж перспектыўны план збору складае каля 120 тонн, але вырасціць і сабраць – гэта толькі палавіна поспеху. Неабходна яшчэ і ўдала рэалізаваць прадукцыю. Да, конкуренция есть, конкуренция немалая, потому что Россия, Украина поставками занимается, но если взять, вот здесь экологически чисто, это позволяет по хорошей цене нормально продавать и иметь достойную выручку. Сегодня сети берут, сегодня вот мы предложили, пожалуйста, рынок города Бреста, сами торгуйте. Ужо на днях пробная партыя драгічынскіх кавуноў, амаль 50 тонн, з'явіцца на прылаўках магазинаў найбуйнейшага гандлёвага рэтэйлера краіны. Цікавасць да айчыннага прадукта праявіў і брэсцкі аблспажыўсаюз. Здесь нужно всем торговым сетям работать, закупать. Хозяйство готово и само поставлять арбуз в торговую сеть, и готово отпускать прямо с бахчы. Сёння гэтую культуру ў Брэсцкай вобласці вырошчваюць больш за 10 сельгаспрадпрыемстваў і фермерскіх гаспадарак. Агульны вал прадукцыі сёлета складае каля 500 тонн.